Ці ёсць у вас габрэйскія карані? Я рыю глыбока, але пакуль беспаспяхова. Вось у мяне, напрыклад, ёсць, як у любой нармальнай ураджэнкі заходняй Беларусі, і ў Гродні, на Гродзеншчыне гэта даволі распаўсюджаная гісторыя. Ёсць увогуле ў Гродні сінагога, напрыклад, вялікая. Ёсць людзі, якія ходзяць у гэтую сінагогу не проста паглядзець, У кожным з прыстойным рэлігійным мястэчку ёсць і ў мэтамі. Клецку была сінагога, але калі я жыла яшчэ ў Клецку, у гэтай сінагозе быў дом культуры. Што, ў прынцыпе, нядрэнна, прынамсі, не збожжа хранілішча. Дык вось, ведаючы ўсё гэта, мы зараз з вамі паглядзім рэкламу рэстарацыі «Одесса Мама». Боже мой. Таки мы на месте. Мы пришли затестить гастрофест в Одессу «Маму». Вот как выглядит сет из «Одесса Мама». 1545 грамм, 43 рубля. Такі ёсць пытанні, якія. Яшчэ, канешне, давайте я вам ад пачатку патлумачу, што вот это вот было за капялюш і вось гэтыя звісаючыя штукі. Локоны. Так, па-першае, у артадаксальных юдэяў прынята насіць капялюш у мужчын. У мужчын. У мужчын, не ў жанчын. І гэта частка іх культурніцкага і рэлігійнага самавыражэння. Гэта не проста так прынята, кшталту такія ўяўленні пра прыгажосць. Это рэлігійная Ну, штука. каноны такія. Вось. Так. А па-другое, вось гэтыя звісаючыя штучкі, гэта таму што доўгія валасы на скронях, таму што у Левіт, у Торы, Левіт 19:27, стары запавет. Азнаёмцеся ўсе, не стрыгіце валасы на скронях галавы вашай. І таму суадносна тут такія доўгія звісаючыя патлы. І з гэтага з усяго кпіць і жартаваць у краіне, дзе было вялікае габрэйскае насельніцтва да таго, як здарыўся Халакост, мне падаецца вельмі сумнеўным. І мне можа хтосьці сказаць: Даша, ну ты душніш. Ну, па-першае, мы тут заўсёды душнім. Да, работа у нас такая, мы на гэта вучыліся вельмі доўга. Так, штосьці душна стала, пойдзем-ка адкрыем фортку. Ну, але сапраўды, як бы, па-першае, гэта нейкі брак проста школьных ведаў, кшталту Одесса, значыць, габрэі, а можна падумаць, у нас У Гродні нібыта не было габрэяў, правда? Ну, так, вот это вот ўсё вельмі дзіўна, прычым чамусьці вось гэта, зноў жа, я разумею, навошта ім мужчыны, каб прынамсі вось гэтыя капелюшы не падаваліся такімі дзіўнымі. Ну і зноў жа гэта выглядае, ну, па-першае, ненатуральна, па-другое, не смешна зусім. І вельмі неяк так ізбіта, вельмі затаптана, не арыгінальна абсалютна. Ну, то бок ёсць такое анекдоты пра Одессу, вот это вот. Сава, это что, менты? На, падзяжы, вот это вот и всё, да?